Да мяне госці завітаў гід перакладчык Андрэй Бурдзянко. Добрай раніцы, Андрэй. Добрай раніцы. Мы знаходзімся ў вельмі прыгожым месцы, Лошыцкая сядзіба, але гэта месца яшчэ вельмі таямнічае. Вось раскажыце некалькі цікавых фактаў. Сядзіба каштоўная для нас тым, што гэта адзін з найстарэйшых комплексаў гістарычных будынкаў у межах сучаснага Менску. Яна прайшла ўсе асноўныя этапы нашай гісторыі, яна бачыла і індустрыялізацыю канца 19 стагоддзя, калі апошнія ўладальнікі ўсадзбы ператварылі яе ў буйны вытворчы комплекс, некаторыя будынкі яшчэ знаходзяцца тут у парку. Яна ў міжваенны перыяд выконувала і функцыю даследчай базы для сельскай гаспадаркі, вавілаў, працаваў здесь з селекцыйнымі даследаваннямі. У канцы 30-х гадоў органы савецкай бяспекі трэніравалі тут, рыхтавалі тут спецыялістаў для працы ў Заходнай Беларусі. Таму гэта унікальны комплекс для нас, і беларусы павінны ведаць яго гісторыю. А скажыце, ці ёсць любімае месца ў вас у горадзе? Цяжка сказаць, бо Мінск в асноўным гэта пасляваенны горад і стары горад, верхні горад, больш правільная яго назва, не вельмі для мяне цікавы. Хіба ваенныя могілкі, яны маюць вельмі цікавую атмасферу, там захавалася яшчэ і царква Александра Неўскага. Даваенныя будынкі, гэта і дом урада, і дом афіцэраў, і яшчэ пара месцаў, нават музей валуноў. У іх ва ўсіх гэтых месцах ёсць свая спецыфіка, свая атмасфера, якая можа спадабацца і турыстам.